Берасцейскі абласны суд завочна асудзіў на тэрміны ад 6 до 12 гадоў зняволення аўтараў і стваральнікаў YouTube-каналу «Рудабельская паказуха». Чым гэтак палохае ўлады, галоснасць і сатыра, пра гэта мы пагутарым у сённяшняй праграме «Пік свабоды». З вами Алексей Знаткевич. І наша гостя – блогерка Вольга Павук. Вольга, добрый дзень. Добрага дня. Магчыма, ён для вас не зусім ужо такі добры. Вам учора прысудзілі 8 гадоў зняволення, хоць і завочна. Вашаму былому мужу Андрэю Павуку 12 гадоў. І таксама па гэтай справе, па справе менавіта рудабельскай паказухі, оперная спявачка і блогерка Маргарыта Ляўчук, музыка Владзіслаў Наважылаў і таксама блогер Ілля Салянкоў, яны таксама атрымалі ад 6 до 8 гадоў зняволення. Сярод абвінавачванняў стварэння экстрэмісцкай арганізацыі, распальвання сацыяльнай варожасці, таксама абразы прадстаўнікоў улады і асабіста Александра Лукашэнкі. Скажыце, на вашу думку, чым вы так насалілі ўладзе, што і такія абвінавачванні, і такія тэрміны? Я думаю, што прысуды усім удзельнікам нашага каналу, яны абумоўлены непасрэдна тым, што мы напрамкі размаўляем з чыноўнікамі. Ведаеце, я шмат чула пра тое, што вось павукі развальваюць раён, развальваюць краіну, што павукі ў нейкім непрыглядным свеце паказваюць чыноўнікаў і ўвогуле ўладу на тэрыторыі Беларусі. Але я магу сказаць, што павукі паказваюць толькі праўду, і беларускім чыноўнікам дастаткова толькі раскрыць рот, зрабіць сваю справу, за якую яны адказныя кожны дзень, і яны ўжо самі сябе ганьбяць. Таму я б сказала, што яны вынеслі, па-першае, прысуд самім сабе. А як вы асабіста ўспрынялі свой прысуд? Вось, здаецца, ён завочны, але ўсё роўна 8 гадоў. Ёсць у вас нейкія моцныя эмоцыі з гэтай нагоды? Не скажу, што прям надта моцная, але такая іронія жыве ў галаве, што я заўсёды была выдатніцай, вельмі ціхенькай дзяўчынкай з вёскі. Ведаеце, такая, якая чытае кожную кніжку, якую задалі на лета, і вось, і падумаць вось некалі, што мне прысудзяць 8 гадоў за крымінальныя нейкія справы, гэта нейкае вычварэнства, такога не магла нават уявіць у ніякім сне. Эмоцыі не так ужо і шмат, таму што мы ўжо даўно чакалі гэтыя прысуды. Я больш здзіўлена тым, што на гэта ўсё пайшло 4 гады. Ці яны настолькі заваленыя працай праз тое, што ўся Беларусь амаль экстрэмісты, але гэта зацягнулася надоўга. Я думала, яны пасудзяць нас раней. Вы сапраўды тэлефануеце чыноўнікам і задаеце ім пытанні. Як вы лічыце, ці можна ад нашых чыноўнікаў атрымаць адказы, ці вы проста хочаце паказаць, што адказаў ад улады не дачакацца? Што тычыцца непасрэдна мяне, то я тэлефаную ім менавіта для таго, каб вырашыць праблему. Вось не так даўно я тэлефанавала ў Міністэрства сельскай гаспадаркі на падставе інфармацыі, што ў адным з калгозаў у беларускай глубінцы там няма працаўнікоў, каровы дохнуць з голаду, ім няма чаго не піць, не есці. І не гледзячы на тое, што Міністэрства сельскай гаспадаркі яно добра мяне ведаюць, я іх папрасіла, што зараз у нас ніякіх тут жартачкаў няма, што прыміце, калі ласка, вось такі сігнал і разбярыцеся. Я б хацела, каб чыноўнікі на гэтых прамых лініях, што з'яўляецца легальнай формай сувязі з імі, рабілі сваю працу, каб яны прымалі пытанні, каб яны давалі на іх адказы і каб людзі ў Беларусі ўсё ж такі жылі не самае занядбанае жыццё. Таму як можна пабачыць, што яны ўвогуле не хочуць выконваць сваю працу, нават па аднаўленню тых самых дарог ці нейкіх там дзіцячых пляцовак. Ўсё ж такі хацелася б, каб беларускія грамадзяне маглі хоць неяк паўплываць на тэрыторыю вакол сябе. Але не можна сказаць, што чыноўнікі ўвогуле здольныя выконваць сваю працу. Яны не маюць адказнасці, яны не ведаюць ні пра якія праблемы на сваіх тэрыторыях, і вось павукі заўсёды
ім нешта такое расказваць, пра што яны ніколі не чулі. Але калі вы, напрыклад, пыталіся ось апошнімі тыднямі, калі тэлефанавалі пра прысутнасць узброенай міліцыі на выпускных у школах, альбо пра тое, што падлеткі са зброяй прыходзілі ў дзіцячы сад, вы так і не атрымалі адказу ад чыноўнікаў, але ці разлічвалі вы, што нейкім чынам улада памяняе свае падыходы пасля вашых тэлефанаванняў? На сённяшні дзень гэта самая сур'ёзная праблема, якая мяне турбуе як настаўніцу, як маці, як грамадзянку. Тое, што на дзяцей направілі такую моцную мілітарысцкую ідэалогію. І што я з гэтага хочу? Я хочу, каб кожны чыноўнік, які мае да гэтага дачынення, я нагадваю, што гэта дарослы чалавек, які мае адказнасць, які мае павязкі на сваім працоўным месцы, каб яны ўзялі гэта пад кантроль і не пагаджаліся выконваць тое, што ім кажа ідэалогія. Канешне, гэта мае мары. Я б хацела, каб яны ўсё ж такі ўключалі галаву і бачылі, што перад імі дзеці. І часам, мабыць, іх дзеці ці ўнукі. Але гэтага не адбываецца. Ўсё ж такі тэму гэтую я не кіну. Заўсёды звяртаюся не толькі да чыноўнікаў, але і да бацькоў, для таго, каб вы былі адказнымі за тое, у якіх мерапрыемствах вашы дзеці прымаюць удзел. Трэба памятаць, што дарослыя ў адказе за дзяцей, як чыноўнікі, так і бацькі. Таму я чакаю хоць нейкай рэакцыі. Але адказ яны даць не могуць, бо яны ведаюць, што нейкую добрую справу ў дачыненні да дзяцей яны не вядуць сёння, таму яны вось уключаюць клоунаў замест таго, каб бараніць дзяцей. А ці ёсць хоць доля праўды ў цверджаннях, што вы сапраўды хочаце запалохаць чыноўнікаў, неяк запужаць іх? Можа быць, ім карысна сапраўды быць трохі напалоханымі, і пасля вашых тэлефанаванняў, калі яны напалохаюцца, яны неяк лепш будуць працаваць? Я думаю, што больш мы іх палохалі да 2020 году, калі быў такі непасрэдны кантакт, і да 2020 года ўсё ж такі беларуская дыктатура, яна яшчэ мела такі намер трымаць нейкі твар перад людзьмі і недзе саступаць, калі да іх звяртаюцца адкрыта. На сённяшні дзень такія метады ўжо не працуюць, таму як і чыноўнікам, і ідэалогіі, і ваенным ім далі карт-бланш на ўсё, што яны хочуць рабіць. І яны разумеюць, што ніхто не будзе іх наказваць, і мы разумеем гэта таксама. Таму я не сказала, што ў мяне ёсць нейкія інструменты для таго, каб іх напалохаць. Адзінае, што мы можам зрабіць, гэта паказаць іх, і, магчыма, некаторым будзе сорамна за тое, што яны робяць, таму як іх паглядзяць жыхары іх раёнаў, суседніх раёнаў, сваякі, дзеці. Я толькі разлічваю вось на нейкі такі маральны прэсінг пра тое, каб яны думалі ўсё ж такі, якія яны людзі і што яны робяць для сябе, для краіны і для сваіх дзяцей. Ці спрабуеце вы атрымаць нейкія падказкі ад людзей знутры Беларусі пра тыя праблемы, якія іх хвалююць, якія сапраўды балючыя для іх, але якія агучваць знутры Беларусі небяспечна? Так, у 2020 годзе, калі мы пачыналі вось гэты новы фармат, такі апасрэдаваны тэлефонам, то мы мелі вялікі водгук ад беларусаў унутры краіны, дасылалі шмат пытанняў, дасылалі інфармацыю інсайдерскую, але ўжо пасля таго, як канал прызналі спачатку экстрэмісцкім, а потым экстрэмісцкім аб'яднаннем, то за інфармаванне нас можна таксама атрымаць вырак да 7 гадоў, і, канешне, людзі берагуцца, і мы іх таксама пра гэта просім, што не трэба ўсё ж такі рызыкаваць сваёй свабодай дзеля нейкага контенту. Але у нас ўсё ж такі застаюцца даныя падпісчыкі, якія штотыдня дасылаюць нам інфармацыю, дасылаюць пытанні. Вось, ну і ўсё ж такі якую-нейкую сувязь зваротную мы атрымліваем. Вы ўжо сказалі, што ў цяперашніх умовах няма фактычна зваротнай такой сувязі і магчымасці неяк паўплываць на чыноўнікаў, вы выключна разлічваеце на іх сумленне. А на вашу думку, у будучыні, у новай Беларусі, што павінна быць з цяперашнімі чыноўнікамі вертыкалі і якая можа быць адказнасць іх за тое, што яны цяпер робяць?
Асабіста я выступаю за люстрацыю і нібыта я жартую нібы не, але я кажу, што я буду узглаўляць гэтую камісію, таму як у мяне адзін з найбольшых досведаў увогуле падтрымання нейкага дыялогу з чыноўнікамі, я магу сказаць, што я разумею гэтых людзей, разумею, чым яны там займаюцца і чаму. Вось таму я б хацела мець да гэтага непасрэднае дачыненне. Што з імі рабіць? Тыя людзі, якія парушалі закон, якія працавалі супраць народа Беларусі. Я думаю, што з імі павінен разбірацца суд, а тыя людзі, якія, як бы кажучы, выконвалі сваю працу, то яны як мінімум павінны быць ад гэтай працы адхіленыя. Адцягнутыя, так? Але я хацеў бы удакладніць. Вось вы гаворыце пра люстрацыю. Фактычна, у некаторых краінах была люстрацыя, калі лічылася, што чалавек належаў да нейкай злачыннай арганізацыі, і тады ён не мог быць ва ўладзе пасля гэтага. Напрыклад, калі ён быў там камуністычнай партыі, да? Але, на вашу думку, усіх чыноўнікаў, якія цяпер працуюць у лукашэнкаўскай Беларусі, нельга дапускаць да ўлады ў будучыні? Ці так это? Можна сказаць, што так. Таму як ўжо 25-27 гадоў няма дэмакратычнай улады ў Беларусі, і ўсе людзі, якія траплялі да ўлады нават да 20-го года, яны ўжо выбіраліся не па прыкмеце сваіх здольнасцей ці прафесіянальных нейкіх успехаў, так, а пра тое, наколькі яны лаяльныя. Пасля 20-го году гэты тренд ён яшчэ ўзмацніўся, і мы ведаем, што тыя людзі, якія былі ўсё ж такі не згодныя з такой фарсіраванымі такімі рэпрэсіямі, яны сышлі з дзяржслужбы. І на сённяшні дзень я думаю, што Лукашенко сам зрабіў вельмі добрае такое сіта для людзей, якія ўваходзяць у сістэму. Так што я думаю, што абсалютна невіноўных вось там няма. Але наколькі гэта рэалістычна будзе знайсці людзей для будучай дзяржаўнай службы з нуля, то бок цалкам памяняць гэтую сістэму, і каб яна пасля гэтага працавала эфектыўна? На вашу думку, гэта рэалістычная задача? На маю думку, так. У Беларусі шмат людзей адукаваных, развітых, з высокімі каштоўнасцямі, якія могуць весці дзяржаўныя справы, а людзі, якія на сённяшні дзень займаюць свае месцы, і ці заўгодна, ці гэта малы раён, ці гэта міністэрства, яны ўжо ўсе даказалі сваю профнездольнасць. Таму як калі паглядзець на беларускую рэальнасць, вось зараз, калі няма дапамогі еўразвяза, калі няма ўлівання грошай з нейкіх іншых інвестыцый, то Беларусь вельмі хутка падае ў такі занядбаны такі стан. І гэтыя чыноўнікі нічога не могуць з гэтым зрабіць. І вы бачыце, з якімі каштоўнасцямі яны туды прыходзяць і што яны кажуць. Таму я думаю, што яны ўвогуле не падыходзяць да гэтых спраў. Іншыя людзі справяцца лепш, нават без досведа. Я думаю, што досвед лукашэнкаўскіх чыноўнікаў, ён не будзе працаваць на карысць Беларусі. Ну і апошняе, што я хацеў бы спытацца па гэтай тэме. Вы шмат тэлефанавалі чыноўнікам. Можа быць, у вас ўсё ж такі быў нейкі пазітыўны досвед? Можа быць, хоць нехта з гэтых чыноўнікаў нешта такое сказаў, што вас парадавала, што, магчыма, зрабіла прыемнае ўражанне? Так, сапраўды, канешне, былі. Вельмі цікава бывае паразмаўляць з маленькімі, так скажем, чыноўнікамі з рэгіёнаў. Бывае так, што яны сапраўды хочуць рабіць сваю працу добра. Звычайна гэта людзі ўжо такого сталага ўзросту, яны такія клапатлівыя, так? Бывае цёпла пасля размоваў з імі, але гэта рэдкасць. Найбольш якасныя і прыемныя размовы у мяне адбываліся з міністэрствам замежных спраў, таму як там людзі сапраўды высокай адукацыі, яны дыпламатычныя, і было у нас некалькі такіх размоваў, якія зацягваліся на паўгадзіны, і сапраўды людзі з крытычным мысленнем, яны могуць разважаць. У некіх момантах мы можам нават знайсці такія пункты, дзе нашы меркаванні сходзяцца, але такая прыкрая навіна, што пасля таго, як я з такім чалавекам размаўляла, больш ніколі
мы яго на прамой лініі не бачылі. Я не ведаю, што з імі пасля гэтага робіць. Я спадзяюся, што ў іх усё ў жыцці добра, проста іх прыбралі з эфіру, але вось тэндэнцыя менавіта такая. Вы былі віцэ-спікеркай у каардынацыйнай радзе папярэдняга склікання. Якія вашы ўражанні ад выбараў у каардынацыйную раду цяперашнюю і ад пачатку яе працы? Так, сапраўды, я была віцэ-спікеркай непрацяглы час пасля некаторых кадравых заменаў. Што могу сказаць? Каардынацыйная рада другога склікання правяла выбары. Яна дала рады для таго, каб арганізаваць гэты працэс. Выбары адбыліся, мы атрымалі сваіх кандыдатаў. Вось, і таму я ўвогуле задаволеная іх працай. Тое, што адбываецца ўжо пасля выбараў, збольшага мяне здзіўляе. Я сабе фантазіравала не такі пераход. А што вас найбольш здзіўляе у гэтай працы новай каардынацыйнай рады? Ну, я б сказала, што спісы, за якія прагаласавала большасць, паказалі сябе недыпламатычна, на мой погляд. Я думаю, што працу з першых крокаў можна было рабіць больш эфектыўна, больш размаўляць, не сыходзіць у цень, а наадварот нарошчваць гэты дыялог, адкрываць пляцоўкі і працягваць працу. Зараз усё больш-менш выраўніваецца, але мне вельмі не хапае такога актыўнага прадстаўніцтва Паўла Латушкі непасрэдна ў чатах каардынацыйнай рады, выказванне іх пазіцыі, і таксама вельмі мала людзей, якія ўваходзяць вось у гэтыя першыя спісы, 27 чалавек, 8 чалавек, яны амаль сябе не праяўляюць. Хацелось бы бачыць не толькі лідараў спісаў, але таксама і астатніх удзельнікаў сярод дыялогу. Скажыце, вось мы гаварылі пра люстрацыю, пра тое, што цяперашнія чыноўнікі, на вашу думку, яны не павінны трапіць у будучую ўладу, калі зменіцца ўлада ў Беларусі. Але як зрабіць такую сістэму ўлады, якая будзе працаваць эфектыўна і якая не дазволіць ператварыцца новым людзям, якія, магчыма, не былі ў старой сістэме ўлады, у такіх жа самых чыноўнікаў, якія цяпер адказваюць на вашыя званкі? Так, сапраўды, гэта найбольшая праблема, гэта будзе вельмі цяжка зрабіць, таму як беларусы прывыклі быць пасіўнымі ў дачыненні да палітычнага жыцця. Гэта мы пабачылі таксама і праз выбары ў каардынацыйную раду, што вось такая невялікая колькасць беларусаў прагаласавала. І таму я заўсёды гэта кажу, што беларусам, якія хочуць жыць у дэмакратычнай краіне, павінны самім станавіцца дэмакратамі і грамадзянамі дэмакратычнай краіны ўжо сёння. Трэба вельмі пільна сачыць за тым, што адбываецца ў дэмакратычных сілах. Вось як мы пільна сочым за тым, што адбываецца на тэрыторыі Беларусі, тое самае мы павінны ўсе рабіць з любой уладай. Таксама было б вельмі добра, каб каардынацыйная рада дадала нейкі такі фармат звязку, калі людзі могуць ім патэлефанаваць і выдзеліць нейкі дзень, калі можна задаць нейкія пытанні, каб яны афіцыйна адказвалі. Я думаю, гэта пайшло б толькі на пользу. І трэба беларусам заўсёды памятаць, што любы дэмакрат можа стаць дыктатарам. І любы, мабыць, не любы, але на прыкладзе Октябрьскага раёна, там, дзе мы жылі, ўсё ж такі наша ўлада, не гледзячы на дыктатарскую Беларусь, у Октябрьскім раёне яна давала нам справаздачу па вельмі многіх пытаннях. Таму ўсё будзе залежаць ад грамадзян. Калі мы возьмемся і будзем задаваць пытанні сваёй уладзе, калі мы будзем ёй нагадваць, што для чаго яна тут сядзіць, то у нас можа быць поспех. А вось пазіцыя пра тое, што нешта яны там робяць, нават не хочу разбірацца, яна нас зноў прывядзе ў дыктатуру. Ну і калі раптам каардынацыйная рада зробіць такія прамыя лініі, ці, напрыклад, кабінет Ціханаўскай, ці пераходны кабінет ось на чале з Латушкам зробяць такія прамыя лініі, рудабельская паказуха будзе тэлефанаваць і выкладаць гэта на YouTube? Я думаю, канешне, у гэтым няма ніякой праблемы, калі людзі працуюць адкрыта,
мы абавязкова званілі, пазадавалі пытанні, і тым больш ёсць такі запыт ад нашых гледачоў. Нам вельмі часта таксама пішуць, а ці можна неяк пазваніць у каардынацыйную раду, ці там прадстаўніку кабінета. І я такіх метадаў не ведаю, але мне было б цікава таксама размаўляць з дэмакратычным бокам. На вашу думку, гэта сведчыць пра тое, што той жа кабінет Ціханаўскай больш закрыты за цяперашнюю ўладу, што вы можаце патэлефанаваць, я не ведаю, Клецкі райвыканкам, а туды не можаце? З аднаго боку так ёсць. Адна справа, што няма ніякога ўплыву на рэальныя справы, калі я тэлефаную ў Клецкі раён, яны ўсё адно будуць рабіць так, як ім загадаюць зверху, не то, што ім стала. І ўсё ж такі мне б хацелася, каб у дэмакратычных сілаў была такая платформа, дзе беларусы могуць з імі трымаць кантакт. А тое, што Ціханаўская праводзіць гутаркі рэгулярна з людзьмі, вы маеце магчымасць неяк у гэтым паўдзельнічаць? Па-першае, я не ўпэўнена, што і зараз праходзяць такія прамыя лініі, але калі яны былі 2 гады таму, я удзельнічала у адным з іх, але там была таксама праблема, там бы не выйшла так патэлефанаваць, як рудабельская паказуха, напрыклад, таму як адна з умоў гэта не запісваць гэтыя размовы і не рабіць іх публічнымі. Таму можна паразмаўляць, але застацца за гэтай інфармацыяй сам-насам. Я б хацела, чтобы гэта праходзіла больш публічна. І, напрыклад, была такая сітуацыя, што калі я аднаго разу атрымала гэтую магчымасць паразмаўляць, то праз некалькі месяцаў, калі я зноў звярнулася, мне адказалі, што я не магу, таму як я ўжо была. Таму для мяне гэта сістэма недасканалая. Дзякуй вам вялікі за гутарку. Я нагадаю, нашай госцяй сёння была блогерка Вольга Павук. Учора яе асудзілі на 8 гадоў зняволення як арганізатарку экстрэмісцкай арганізацыі «Рудабельская паказуха». Яе былога мужа, блогера Андрэя Павука, асудзілі на 12 гадоў. Таксама па гэтай справе ад 6 до 8 гадоў зняволення атрымалі завочна Маргарыта Ляўчук, оперная спявачка і блогер Ілля Салянкоў і музыка Уладзіслаў Наважылаў. Вы глядзелі праграму «Пік свабоды». З вами быў Аляксей Знаткевіч. Калі гэта для вас бяспечна, калі ласка, пакіньце лайк пад гэтым відэа. Гэта дапаможа большай колькасці людзей яго пабачыць. Заставайцеся са свабодай.